Даследаванне праводзіцца цэнтрам сацыялагічных і палітычных даследаванняў беларускага дзяржаўнага універсітэта ў межах праекта міжнароднай тэхнічнай дапамогі падтрымка рэалізацыі нацыянальнай праграмы дэмаграфічнай бяспекі Рэспублікі Беларусь. Каардынатарам з'яўляецца Міністэрства працы і сацыяльнай абароны. Плануецца апытаць 10 тысяч жыхароў краіны ва ўзросце ад 18 да 79 гадоў. Пры гэтым спецыялісты цэнтра сацыялагічных даследаванняў БДУ звяртаюць увагу грамадзян на тое, што апытанне робіцца пры дапамозе электронных носьбітаў на планшетах. У асоб, якія праводзяць даследаванне, неабходна правяраць пасведчанне асобы, пашпарт або наяўнасць пасведчання цэнтра сацыяльных і палітычных даследаванняў БДУ з мэтай выключэння выпадкаў махлярства. У апытанні задзейнічана больш за 100 інтэрв'юераў. Адобраны 96 кропак для правядзення апытання па ўсёй краіне. Сярод іх 24 гарады з насельніцтвам звыш 48 тысяч, 32 з колькасцю менш за 48 тысяч, а таксама сельскія населеныя пункты. У беларусаў запытаецца наконт размеркавання абавязкаў сям'і, у тым ліку дагляду за дзецьмі і са старылымі роднымі, аб эфектыўнасці праграмы сацыяльнай дапамогі. Па словах спецыялістаў, даследаванне дазволіць атрымаць інфармацыю пра тое, як развіваецца беларуская сям'я, ацаніць эфектыўнасць нацыянальнай дэмаграфічнай палітыкі і распрацаваць рэкамендацыі па падтрымцы сям'і.